Ретроспектыву творчасці братоў Ткачовых прадставілі ў палацы Румянцавых і Паскевічаў. У экспазіцыі больш як 30 работ, напісаных майстрамі сацрэалізму, пачынаючы з 1950-х гадоў і да 10-х 21-га стагоддзя. Толькі некалькі карцін належыць аўтарству Алексея Ткачова, над усімі астатнімі браты працавалі разам. Падрабязнасці ў сюжэце Яўгеній Кухаронак. Браты Ткачовы нарадзіліся на Бражчыне, Сергею ў 1922, Алексею ў 25. Вышэйшую адукацыю абодва атрымалі ў Маскоўскім дзяржаўным мастацкім інстытуце імя Сурыкава. Вялікая айчынная развяла братоў па розных краях радзіма, аднак пасля лёс звязаў іх ужо надоўга. У 50-х гадах мінулага стагоддзя нараджаецца іх творчы саюз. Алексей піша эскіз, які Сергей размалёўвае. Пазней, адпаведна гэтага накіда, на свет з'яўляецца іх першая сумесная работа ў калодзежа. Далей яны працягваюць працаваць разом. На карцінах, якія браты Ткачовы пішуць у чатыры рукі, яны ставяць двайны аўтограф, аднак падпісваюцца не па ўзросце, а ў алфавітным парадку. Сергей хоць і старшы з братоў, аднак значыцца другім. Сергею Петровичу зараз 96, Алексею 93, аднак нягледзячы на шаноўны ўзрост, яны і сёння пішуць карціну ў сваіх маскоўскіх студыях, якія размешчаны адна насупраць другой. Цяжка ўявіць сябе, наколькі браты Ткачовы ўлюбёную сваю справу. Ураджэнцы 1920-х гадоў пішуць свежа і ў 21-м стагоддзі. Прытым, што тэматыка нават іх першых работ не страчвае актуальнасці праз дзесяцігоддзі. Это тот соцреализм, который не устареет никогда. То есть это вот народное, это пейзаж, это деревня, это свадьба, это похороны, это все, что касается вот людей, да, и написано с живых людей, с живой натуры. То есть это, по сути, запечатленные. Вот родители старики портрет, вот это уходящая жизнь. Это так читается вообще все, и психологически, и живописно. Оно просто сделано на высочайшем профессиональном уровне. Поэтому, конечно, мы можем поздравить только Гомель, что мы имеем возможность видеть эту выставку. Выставу прадаставіў Бранскі абласны мастацкі музейна-выставачны цэнтр. У яго фондах знаходзіцца звыш тысячы работ братоў Ткачовых. Большую частку з іх Сергей і Алексей перадалі ўдар цэнтру. Традыцыйна ў свае юбілейныя даты яны прыязджаюць на малую радзіму і заўсёды з падарункамі. Это не просто художнікі, это очень яркія творческія лічнасці і яркія прадставіцелі реалістычнай школы жывапісі, рускай реалістычнай школы жывапісі канца второй половины 20 века. Это люди эпоха, это люди атмосфера, потому что, разговаривая с ними, ты погружаешься, ты просто переносишься, как на машине времени, в 20 век, и тебе раскрываются очень интересные моменты, о которых ты не сможешь прочитать. Карціна братоў Ткачовых выстаўлена ў 100 музеях свету. Феноменам іх творчасці спецыялісты лічаць сумленнасць. Па іх карцінам вывучалі побыт вяскоўцаў і працягваюць гэта рабіць і сёння. Зараз Сергея і Алексея Ткачовых адкрыта называюць рускімі імпрэсіяністамі. Яўгенія Кухаронак, Яўген Макіенка, Тэлерадыё, кампанія Гомель.